Іх вядуць па жытні сцяжынцы чатырох пад канвоем з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоніць цётку, сястру Міная. А Мінай — гэта бацька іх родны, бацька родны мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце. І клець, а не з'явяцца, расстраляны будуць заўтра ў заложніках дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за краты, за якімі сонца і неба? А ці скора нас вызволить, татко? Скоро. Тетка говорить малому. Татка прийде и всім нам дитятка волі дасть. І ми пойдем додому. А чому не приходить ён? Сину, тяжко все розтлумачить одразу. Спи, засни, сутішає жінчина. У чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі менш. Сын трохгадовы, вы нічога яму не кажыце. Навучае дзяцей Міная. Сын у сне говорить об житті, по якому пойде додому. У осторожной, тревожной тиши снятся краты меньшему сыну, тут и мокрые стены, и мыши. Татка, забыл нас, покинул, спи, засни. Сутішає кабета. Спи, сынок, не твоя гэта справа, спи. Наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца заходзіць, заспявалі жаранкі в полі. Іх выводят солдаты за краты. Хлопчик рад и солнцу, и воле. Их солдат до стены проставляя, целить хату ляные головы, починая сына, Міная стрел. Упал хлопчук трохгадовы, как изноў пистолету снимая, на стене заложник у тени. Вось и все. Перед бацьком Мінаем станьте все, бацьки на колени.